Пра трагедыю вёскі Застарыне дагэтуль ведае і памятае амаль кожны жыхар Баранавіцкага района. Роўна 75 гадоў таму, 2 мая 1943 года, менавіта на гэтым прыгорку падчас бою загінулі 3 дзясяткі партызан. Фашысты знішчылі ўсю вёску, спаліўшы зажыва 382 яе жыхара. Жители населенных пунктов сельсовета и также учащиеся Почаповской детсад средней школы откликнулись по наведению порядка на памятники в деревне Застарине. Я считаю, что молодое поколение должно участвовать в таких акциях, так как они приучаются не только к труду, но и любить малую родину, а это доказывается не на словах, а на деле. Ва ўборцы тэрыторыі вакол помніка ўзялі ўдзел больш за 40 чалавек. Гэта і прадстаўнікі сельвыканкама, і медыцынскія работнікі, але большасць – дзеці. Этот памятник находится в деревне Застаринье. Его знаем не только жители этой деревни, но и жители всего района. И я горжусь, что пришла сюда, чтобы отдать дань тем воинам, которые не пришли с войны, и жителям сожженной деревни. Дарэчы, усяго ў Баранавіцкім раёне ўдзел у працоўнай акцыі ўзялі больш за 14 тысяч чалавек. У фонд рэспубліканскага суботніка пералічана 32 тысячы рублёў. Але галоўным вынікам стала задавальненне кожнага, хто ўнёс сваю асабістую лепту ў навядзенне чысціні і парадку на сваёй радзіме.